Літаратура беларуская. Сёмы клас. Ніл Гілевіч. Маці. Я ўзыходжу на двор, я кажу ёй: «Са святам!» І цалую знаёмыя родныя вусны, і бяру пад руку, і іду з ёй у хату, дзе ад прыпечка б'е дух гарачы капусны. Я гляджу ў яе вочы, што свецяцца шчасцем. Гладжу рукі сухія, прапахлыя зеллем, і хілюся да сэрца. А трэба б упасці перад ёю, нядужнай, сівой, на калені. Вочы маці, у доўгія зімнія ночы вы над намі вясёлымі зоркамі ззялі. Вы ў нясцерпнай дрымоце зліпаліся ночы і ўсё ж усміхаліся нам, забаўлялі. Рукі маці, вы ў працы не зналі прынукі, вы насілі штогод мазалі, як бабіны. Вы аж нылі ўвечары, мілыя рукі, спавіваючы нас перад сном галубіным. Сэрца маці, наш боль быў тваім, не іначай. Сорам наш ты насіла вялізарным горам. Кропля ж кожнай радасці светлай дзіцячай напаўняла цябе, разлівалася морам. А цяпер ёй адно б на сынка наглядзецца. Жаль і горыч і боль мне душу працінае. Як жа позна, як позна, любімыя дзеці, мы няўдзячнасць сваю разумець пачынаем.